Хвала Христу, вітаю усіх. Сьогодні ми з вами переживаем чацвёртую нядзелю велікодную. На пачатку зазначым, што гэта нядзеля добрага пастыра. Езус ёсць нашым пастырам, мы яго авечкі. А другая рэч, на которую таксама ў гэтую нядзелю мы звяртаем увагу, што гэта нядзеля малітвы аб пакліканняў да жыцця святарскага, манаскага. Ну і я бы тоже звярнуў бы увагу, што это ёсць актуальны такі момант, на который варта звярнуць увагу, тому што, як бачым, в нашай краіне ёсць, так скажем, крызіс пакліканняў, поэтому мы мусім прасіць нашага добрага пастыра Христа аб гэтых шматлікіх пакліканняў на ніву Божую для нашага служэння і да жыцця святарскага, і да манаскага. Ну і таксама молімся за тых, хто ўжо пакліканы, хто гэтую службу рэалізоўваюць у гэтым свеце, святары, монахі. Прасіў бы тоже таксама ў іх інтэнцыі маліцца. Ну, а мы з вами звяртаемся да разважання Божага Слова, якое прыпадаюць на гэтую нядзелю, а менавіта перадусім Евангелія Яна, который кажуць пра тое, што Езус ёсць нашым пастырам, а мы яго авечкамі. Ну і тут кажам пра такое параўнанне касцёла як аўчарні, дзе пастырам, главою гэтага касцёла ёсць Христос, ну а аўчарняй, гэтымі авечкамі з'яўляемся мы. Ну і тут, калі мы чытаем гэта Евангелие, я бы хацеў бы, каб мы ўбачылі, што евангеліст Ян ставіць у гэтым параўнанні такія пэўныя акцэнты на некаторыя моманты, якія дапамогуць нам зразумець, кім ёсць наш пастыр і якімі авечкамі мы павінны быць у гэтай аўчарні. І першая рэч, на которую б звярнуў бы ўвагу, гэта тое, што у гэтай аўчарні ёсць брама. Ян кажа, што гэтай брамай з'яўляецца Христос, гэта брама на авечы двор. Мы кажам пра браму у касцёле, якой з'яўляецца, вядома, што Христос, але калі так глыбей разважаць, мы павінны прайсці праз гэтую браму. Ну і так цудоўна сказана, што сакрамент хросту з'яўляецца брамай да ўсіх сакраментаў. Іншымі словамі, мы павінны быць ахрышчаны, прыняць сакрамент хросту, каб увайсці ў аўчарню. Тут бы я звярнуў бы увагу на першае чытанне, пра гэта кажуць у першым чытанні кнігі дзеяў апосталаў Пётр, вельмі цудоўна так кажуць, калі звярнуў увагу на тое, што да габрэяў ён звяртаўся, і звярнуў увагу на тое, што габрэі укрыжавалі Хрыста, вы яго укрыжавалі. І габрэі задаюцца пытаннем, і яны кажуць Пётру, так што нам цяпер рабіць? І Пётр кажуць канкрэтна: пакайцеся, і няхай кожны ахрысціцца дзеля адпушчэння грахоў. Пётр звяртаюць увагу на тое, што калі яны прымуць хрост, калі яны увойдуць у гэтую аўчарню, у касцёл Христовы, то Бог іх прабачыць праз гэтае пакаянне і дасць дар Духа Святога, так кажуць Пётр, ну і вядома, што дар збаўлення. І вось, мае дарагія, мы павінны зразумець, што каб увайсці ў аўчарню, вядома, мы мусім ахрысціцца, але больш таго, я бы сказаў бы, што гэтай брамай з'яўляецца не толькі хрост, але ўсе іншыя сакраменты. Бо праз хрост мы маем доступ да жыцця сакраментальнага, да тых астатніх 6 сакраментаў, якія ёсць у касцёле. І як жа важна кожны раз праз гэтую браму уваходзіць у жыццё сакраментальнае, бо далей мы звяртаем увагу на што? Ян кажа, што хто уваходзіць інакш, той злодзей. Ну і тут это прамы тэкст, который, конечно, кажуць пра іншых такіх лжэпрарокаў, ён кажуць, што Христос ёсць адзіным збаўцам, але бы я б тут тоже разважаў бы ў гэтым кантэксце жыцця сакраментальнага, я сказаў бы так: калі чалавек не разумеюць важнасць жыцця сакраментальнага і стараецца шукаць збаўлення нейкім іншым спосабам, а не праз святыя сакраменты, то і, на жаль, злодзей, то і неправільна ўваходзіць у аўчарню. І так шчыра вам скажу, што мне баліць сэрца, потому што я шмат заўважаю, колькі католікаў ёсць ахрышчаных, але не бачуць сэнсу ў жыцці сакраментальным.
колькі шмат жывуць у граху пастаянна, не хочуць з гэтых грахоў вызваляцца. Колькі разоў я чуў такое меркаванне, калі чалавек кажуць, мне не патрэбна споведь, мне не патрэбна святая камунія, я Бога там знаходжу ў сваім сэрцы, ён ёсць у маім жыцці, я ведаю, але мне жыццё сакраментальнае не патрэбнае ўвогуле. І то ёсць, мае дарагія, вялікая памылка, таму што сённяшняе Евангелие нам кажуць канкрэтна, што мы мусім уваходзіць праз браму ў аўчарню. То есть мы не мусім знаходзіць нейкі іншы шлях, бо яго няма, толькі брама, і гэтай брамай ёсць жыццё сакраментальнае. Ян Евангеліст таксама, калі разважаюць пра касцёл як аўчарню, ён кажа, што авечкі павінны слухацца свайго пастара. І мы у сённяшніх нашых разважаннях таксама ставім на гэта акцэнт. Ці я слухаю Хрыста ў сваім жыцці? Вядома, адной з найважнейшых крыніц, праз якую мы адкрываем Бога ў нашым жыцці, гэта ёсць Святое Пісанне. І тут кажам канкрэтна, ці я слухаю словы Святога Пісання, праз которое Бог да мяне звяртаецца. Так скажем, такая заезжаная тема, як жа часта нам святары на гэта звяртаюць увагу, Біблію чытаем ці не чытаем, а ці часта мы адкрываем Святое Пісанне, каб яго чытаць. Гэта ўсё правільна. Да, і вядома, што кожны веруючы чалавек мусіць адкрываць Святое Пісанне, каб Бога пазнаваць. Але гэта адзін бок. Але ёсць і іншы бок. Чытаючы і адкрываючы Бога у сваім жыцці праз Святое Пісанне, ці я яго слухаю. Таму што часта ёсць так, мы пачуем, але не выканаем. Мы пачуем Божае Слова, але не прымем да свайго сэрца. Да, і, на жаль, это ёсць тыя авечкі такія, так скажем, авечкі глухія, да, авечкі непакорныя, которые бачуць пастыра, пастыр іх кліча, але яны не хочуць яго слухацца. Ну і вядома, што гэта можа прывесці да такіх рэчаў дрэнных. Калі авечка не слухаецца, то можа адбіцца ад статка, а адбіўшыся ад статка, драпежны воўк можа з'есці гэтую авечку. Прабачце за такі, можа, вобраз, але гэта так і ёсць. Калі мы ў сваім жыцці не слухаем Бога, то мы адбіваемся ад статка, ад Божага касцёла і можам упасці ў пастку злога духа, які спрычыніцца да таго, што будзем жыць у грахах, не будзем слухаць Божае Слова, і гэта можа прывесці да страшных рэчаў, як страты Божага збаўлення. Таму, як бачым, авечкі павінны слухаць свайго пастыра. Мы мусім адкрываць глыбіню Божага Слова ў нашым жыцці і згодна з гэтым словам жыць. Цудоўна сказана ў сённяшнім Евангеліі пра тое, што пастыр клічыць кожную авечку па імені. Для мяне это такі тэкст, які паказваюць адкрытасць Божую ў маім жыцці, але таксама паказваюць далікатнасць, цеплыню, такую любоў у адносінах Бога да мяне. Я хачу, каб мы таксама гэта адкрылі. Яшчэ раз услухайцеся ў гэтыя словы. Бог кліча кожнага з нас па імені. Бог ведае нашае жыццё, Ён ведае, кім мы з'яўляемся, але больш таго, Бог стараецца пабудаваць гэтыя блізкія адносіны з кожным з нас. І варта сёння адкрываць гэтую глыбіню адносінаў, дзеля чаго? Каб ствараць правільны вобраз Бога ў сваім жыцці. Бога, который любіць цябе, Бога, который, як памятаем у Святым Пісанні, сказана пра авечку, гатовы пакінуць 99 і шукаць цябе, то есть прыкладае ўсе намаганні, каб ты не страціў Божае збаўленне. Бог, который ведае тваё жыццё, ведае яго усё, і тое добрае, і, вядома, тое дрэннае. Поэтому хацелася, каб мы стваралі той правільны вобраз Бога. Часамі, на жаль, так не ёсць, як ствараем вобраз неправільны. Думаем, што Бог нас не чуе, што Бог нас пакінуў, што Бог нас карае, што навошта Бог нам дае гэтыя праблемы, цяжкасці. Вось часамі такі неправільнае стварэнне Божага вобраза ў нашым жыцці. Але як бачым, у сённяшнім Евангеліі сказана канкрэтна па імені называе кожнага з нас. То есть такая далікатнасць адносінаў Бога
да нас. Старайцеся вось адкрываць гэтую глыбіню гэтых адносінаў у сваім жыцці, убачыць той правільны вобраз Бога. Мои дарагія, яшчэ раз хацелася, каб мы ўбачылі касцёл як той статак, мы ёсць авечкі, Христос ёсць нашым пастырам, які пра гэтых авечак клапоціцца. У нашых разважаннях сённяшніх я хацеў бы, каб вы адкрылі глыбіню сакраментальнага жыцця, убачылі важнасць гэтага жыцця, ну і, канешне, адкрываць тыя адносіны, якія Бог стараецца з намі будаваць як пастыр, который кліча нас, слухаць яго слова, ну і адкрываць гэтую глыбіню адносінаў як пастыра, который клічыць цябе па імені Амен. Дзякую усім за ўвагу. Дзяліцеся з гэтым відэо з іншымі. Ну і можна таксама ставіць пад гэтымі відэо падабайкі, каб гэтае відэо пашыралася па інтэрнэце, каб маглі больш людзей паслухаць тое Божае Слово, якое Бог кіруе сёння да нас. Дзякуй. Хвала Христу! Рад, что вам понравилось это видео. Община «Мужчины Святого Иосифа» хочет и дальше развивать свои интернет-проекты. Сайт, YouTube-канал, Instagram, TikTok. И вы можете в этом помочь. Будем благодарны за лайк под видео, репост своим друзьям. Будем признательны за пожертвования. Как сделать пожертвование, узнаете по ссылке в описании под видео. Во вкладке о канале, а также отсканировав QR-код. Также можно воспользоваться функцией спонсорства от YouTube. Ваши замечания, идеи, предложения пишите в комментариях. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Спасибо за молитву и помощь. С Богом!